Вітаю всіх. Зараз починаємо потроху. Так, бачу, полетели. Мне приладу, блин, відкрилося. Давай, зачиняйся все. Вітаю всіх. Добрий день. Доброї суботи. Ви не чекали гэтага стрима, я так само. Поехали, обрали ангельскую. Зараз я нового. Я сподіваюся, тут не буде кат-сцени зараз з самого початку, я просто ждав би ще порозмовляти трохи. О, у головне меню відправляємося. Добре. Вітаю всіх, добрий день. Усім вітаночки. Сподіваюся, у вас усе добре. Не чекаю, що шмат людей зараз прилетить, бо у нас літеральний раптоўна стрим. Вось. Раптоўна стрымы, для тых, хто не ведае, гэта стрымы, на якіх я гуляю па-за межамі звычайнага раскладу свайго, і гэта, вось, напрыклад, сёння ў суботу я звычайна не стрымлю. Вось, але тут як бы выйшаў Hollow Knight Silksong яшчэ ў чацвер, калі не памыляюся. Вось. Як бы цікава, у той жа момант у нас ёсць вялікія іншыя гульні на праходжанне, таму гэта хутчэй за ўсё такі пробны стрым, просто паспрабуем, паглядзім, што за яна. Мне цікава, хоць і я не дапрайшоў Hollow Knight. Вось мы на стрымах пачыналі, я зайшоў, па-моему, нават далей, чым я заходзіў дагэтуль самастойна. Вось, таму, калі вам цікава, закідвайце пункты на Hollow Knight, а? Пройдзем Hollow Knight, можа потым да Silksong дабяромся. Вось. План такі. Мы гуляем прыкладна як паглядзім насамрэч, паколькі мы па часу будзем гуляць. Я думаю, разлічваю дзесьці на гадзінку паўтары, можа дзве, там паглядзім. Глядзім Hollow Knight, давайте можа адразу нейкі налады. Аўдыо пераправяраю, я гук не правяраў, нічога не праверана. Таму так, усё астатняе нармальна. Давайте. Гук я не правяраў. Гульня падаецца на нармальным узроўні, таму ўсё ў парадку. Давайте глядзець, што за Silksong. Яна літаральна ў чацвер паклала Steam увогуле нахрен. Steam не запускаўся з-за таго, што Silksong выйшла. У мяне трошкі ёсць пытанняў да распрацоўшчыкаў адразу, нават нягледзячы на тое, што ну, як бы я не толькі прайшоў першы Hollow Knight, і я не зусім разумею, хайп вакол Silksonga цягнецца. Я ведаю, я чалавек, які не вельмі у фэндоме, скажем так, і не вельмі маю людзей, якія бы мне гэта скідывалі, але нават я ведаю, як людзі чакаюць Silksong. Гэта адна з самых чаканых гулін на працягу апошніх гадоў, там, колькі, 6-7, я не ведаю. Гэта мем, як Bloodborne на ПК, разумееце? Людзі чакаюць, але гэта магло ніколі нахрен не здарыцца. Толькі ў Silksong хоць нейкія шансы ёсць, а ў Bloodborne на ПК шансаў амаль 0. Вось. Альбо як людзі чакалі новых Silent Hill'аў, хоць якіх таксама было доўгія чаканні. І гэта само па сабе, пры гэтым Hollow Knight, ён знакаміты, ён далёка знакаміты па-за межамі свайго нейкага невялічкага супольства. І ў мяне тут пытанне да распрацоўшчыкаў. Першае, чаму такая нізкая цана на гульню? Яна рэальна, ну, у параўнанні яна тыпу там 15-20 $, па-моему, нешта такое. Няўжо яна такая маленькая і простенькая? Па-другое, чаму яна ў геймпасе? Я зараз гуляю з геймпаса. Вось. Чаму яна ў геймпасе у Xbox-аўскім? Таму што мне пытанне асноўнае, чаму яна там знаходзіцца, таму што я не ведаю, колькі трэба было. Яны настолькі не былі ўпэўнены на сваёй гульні, альбо што? Это даволі дзіўна. Таму што, ну, па сутнасці, калі вы ўпэўнены, што ваша гульня прадасца добра, вам не патрэбна у геймпас ісці ўвогуле. Вы згубіце грошы толькі. Гэта не самая лепшая стратэгія. Лепей проста ну, прадаць яе. Калі вы не ўпэўнены ў поспехах сваёй гульні, то вам лепей трапіць у геймпас, яна лепей разыдзецца, а Silksongу і маркетынг-то, па сутнасці, ніякі не патрэбны. Для мяне загадка, карацей. Ну ладно. Не буду дакапвацца да распрацоўшчыкаў, яны ў любом выпадку малайчынкі. Шкада, што так доўга рабілі. Паехалі. Я не дапрайшоў, я это ўжо некалькі разоў сказаў, з-за таго, што я не дапрайшоў Hollow Knight. Тут могуць быць спойлеры для мяне, я іх не вельмі баюся. Вось. Хацелася бы іх пазбегнуць, але таксама і не тое, каб жудасна, каб я іх прям баяўся. Вось. І кантэкст зараз падзей для мяне не вельмі вядомы, таму што я гэтага персанажа бачыў, але я не ведаю, чым яе... у які момант адбываюцца падзеі пасля першай часткі, пасля, ну, альбо да, дзе яны адбываюцца. Абсалютна ў цемру іду.
Вітаю, Тенчик. Вітаночки. Дякую, Віріки. Дякую, Віріки. Зараз ми кацанку проведемо. Дякую, Віріки, за підписку. Для тых, хто ведае, пакажыце, падзеі адбываюцца пасля першай часткі, то бок пасля Hollow Knight, альбо да, бо я Hollow Knight не дапрайшоў, і для мяне падзея Silksong трошки дарваная. Я бачыў яе у першай частцы як боса. По-моему, нават не боса яна была, альбо як просто сустрэча бойка. Вось. Оп. Гэта яе цвік, так? Можна нават у яе не цвік, а нешта іншае. Я так разумею, яе іншы канцэпт будзе. Я абсолютно я ў цёмную іду. Вітаю, Берлінера. Яна двойчы была босом. Ну, я не праходзіў, таму я не магу сказаць. Так, я зараз знаёмлюся з кіраваннем. Ну, па сутнасці... цікава. Трошки адрозніваецца. Добра. Што мне яшчэ ёсць? Я ўсе кнопкі пераспрабоўваю зараз. Інвентар. Як гэтая штука называецца? У яе не цвік, у яе ігла. Так. А як яе... Ёсць нітка яшчэ. Толькі не на одную кнопку... О! Гэта... Таунт, я так разумею. О! Што знайшоў? Сакратачку адразу знайшоў. Бачыце, што? Першае, што я зрабіў у гульне, знайшоў якія кнопкі і сакратачку. Добра, падаецца ўсё. У яе, карацей, калі у Hollow Knight, ну, у героя папярэдняй часткі, то у яго была такая фішка, як атака ўніз, то тут такая адсутнічае. Ёсць рывок уніз. Вось такі. Нітка ўсё яшчэ пакуль мне не зразумела, як працуе. На якую кнопку. У першай частцы дрэнна захопліваўся DualSense. Можа быць, у мяне не працуе ён паўнавартасна, і мне патрэбна дадаць яшчэ, ну, карацей, прыладу запусціць для захопу. Спадзяюся, што не патрэбна. Окей. Хто ведае лор? Хтосьці можа падказаць, ці мы знаходзімся зараз у тым жа... Ну, хтосьці можа проста ведае, падзеі пасля адбываюцца першай часткі, альбо пасля... Ну, да яе. Альбо падчас яе ўвогуле. Бо я не ўпэўнены, гэта выглядае як каралеўства, але толькі часткова. Ну, каралеўства, у якім мы былі дагэтуль. Нітку я скарыстаць не магу, але яна ў мяне нешта там намотваецца. Цікава. Давайте яшчэ паглядзім. Цікава. Яна то можа такое зверху, зразумеў. І вось яна. Bind. Гэта вяртанне свайго здароўя. Зразумеў. Добра. Падобна. Вельмі падобна пакуль. Оу! Яе атака вось гэтая рыўком, ёй можна адштурхоўвацца ад ворагаў таксама, але трэба трапляць, ёй складаней трапіць, таму што яна па дыяганалі ідзе. Трэба яе разлічваць.
Опс. Зараз давайте заберемся, яшчэ раз туды поглядим. Чтобы гэта не было. Что такое? Яна быццам па сябе горш адчувае. Бачыце, трасецца злева зверху здароўя. Ёй быццам бы дрэнна. Пройшло. Окей, ладно. Утрымліваць, каб паглядзець уніз. Нітачка, я так разумею, гэта прадмет мне, так? Разбіць. Дае 30 розарій, чтобы гэта не было. Дякую вялікі тэнчык. Дзякую вам усім вялікі. Вы што, мне прымушаеце, мне што, прыйдзецца праходзіць яе? Гэта вяртае нас у самы-самы пачатак. Блін, зараз прыйдзецца праходзіць. Мне што, прыйдзецца праходзіць зараз гэта ўсё? Ну, по тыпу, я просто прызайшоў паглядзець яе. Я зайшоў паглядзець, і я выжадаў першую калёску. Закідайце пункты на першы Hollow Knight. Пройдзем першы Hollow Knight, пойдзем Silksong рабіць. Калі жадаеце, можете адразу на Silksong закидывать, можем адразу у яго адпраўляцца, калі ёсць жаданне. Бо зараз мы актыўна праходзім Death Stranding, і як бы асноўны час уходзіць на яго. У пасля Death Stranding другу... Блин, да што такое? Когда яна трошки прерываецца ў палёце. На жаль. Што я хотел сказать? Дык вось, зараз асноўнае, што праходзім гэта Death Stranding другі, і пакуль планаў на дадатковае праходжанне нейкае няма. То бок у нас літаральна пасля... Пачакайце-ка, што? Яна можа плаваць? Яна можа плаваць. Ну ўсё, чат, я ўплыў. Рэальна, я ўплыў. І гэта скарот сюды. Добра, цікава. Есть. Давайте кавалочки хоть и зберем з тих, хто упав. Вось. Я нічога не планую пасля Death Stranding, у мяне няма такога, што канкрэтна праходзіць. Ёсць цікавыя... За гэты час выйшла даволі шмат чаго цікавага. Напрыклад, цікава паглядзець было бы на Хроноса. Там яго грудзі актыўна праходзіць, я спецыяльна не гляджу. Але ў мяне і другі Silent Hill, напрыклад, пройдзены. Вось, рэмейк які ад Bloober Team, яго таксама бы хацелася паглядзець. Вось, так што я нават не ўпэўнены, што мне потым такога вялікага браць, але шчыра, я думаю, Death Stranding у нас другі займе шмат часу, так што я не зусім на гэту тэму палюся. Блин, ты яшчэ не помер. Цікава, я магу паўтараць усе гэтыя скокі? Давайте-ка паэксперыментую. Ау, не атрымалася. Магу паўтараць. Як першае адчуванне ад кіравання, яны лепей, таму што ёсць гэта самае. У яе больш бачна... Па-першае, няма затрымачкі, не адчуваецца. Я для тых, хто не ведае. У мяне была скарга трошкі на першы Hollow Knight, і гэта не той, каб скарга такая, па тыпу, прынцыповая. Я адчуваў затрымку перад скокам. Была затрыманая анімацыя. І затрыманая анімацыя разварота. Дарэчы, у яе трошкі больш затрыманая анімацыя разварота, але яна бегае хутчэй. І таму адчуваецца не так непрыемна неяк. Бачыце, і анімацыя ёсць разварота, калі ты назад пачынаеш бегчы, яна вось такое робіць. Але яна цалкам бегае хутчэй, не настолькі неяк... Можа, гэта візуальнае абсалютна адчуванне, але было адчуванне затрымкі. Было адчуванне затрымкі ў скоках. Потым, калі на стрыме было, гэта адчуванне знікла чамусьці. Яно не было. Я нават не мог патлумачыць канкрэтна... Гэта складана тлумачыць, калі вы не адчуваеце гэтага. Вось некаторыя людзі адчуваюць, яны рэальна тое ж самае дзяліліся, як і я, але агулам
Не ўсе ведаюць нават, пра што я кажу. Вось, але вяртаючыся, у першым Hollow Knight вельмі змянілася ўсё, калі ў нас адчынілася магчымасць зачапляцца за край. Зараз я покажу. У першым Hollow Knight, калі вы падаеце, вы можете як бы на стенку зачапіцца і потом падскочыць. Тут гэта ёсць адразу. Бачыце? Вось гэтая штука. За гэтай рэчы мне значна прыемней. То бок той, што не даскокнуў міліметр нейкі, гульня разумее, што я хацеў зрабіць. Гэта не бывае такое, што ты просто поўнасцю ўсім персанажам як бы нагамі па тыпу зачапіўся і усім персанажам не можаш скокнуць далей. Гэта абсалютна такая рэч для адчування робіцца. І гэта не тое, каб мне ускладняе праходжанне, гэта просто выключна ламае трошкі адчуванне. Вось, таму што, ну, камон гульня, я і так зрабіў нармальна. Вось. Ау. Неасторожна я зусім. Так, можам туды пайсці. Адчуванне, што гэта ўваход у каралеўства, але пачвар я гэтак не бачыў у каралеўстве. То бок, можа быць, падзею ўсё ж такі, да, Hollow Knight адбываюцца. А, блін. Учора мяне сын папрасіў забіць боса, і мне здалося, што яна, наадварот, нейкая павольная. Silksong. Так, павольная. Адчуванне ў мяне, наадварот, ну, тыпу, што яна хутчэй за Hollow Knight. Але Hollow Knight, у яе ёсць нюанс, тое, што яна, калі пад канец гульні, яна бачна, што паскараецца. Ну, нават з таго, што я бачу на стрымах у Курысу, дарэчы. А чаму я... Шатаўцік магу кінуць? У нас ёсць? Ну, чаму мне не паказвае? Дзе Курыс у нас? Блин, у мяне ёсць прыладка, каб хутка адпраўляць шатаўты, але яна ні халеры не працуе. Дзякуй вялікі. Прыладка вельмі дапамагае. Давайте шатаут хутенька кіну. Вітаю, Рэгана. Шатаут Курысу кіну, раз уж яшчэ і размова пайшла. Курысу. Невядомая каманда. Кава. У сэнсе невядомая каманда. Што ты робіш? Так. Дзе там шатаўты? Ну. Дайте момент. Ось так. Працавала так? Пайшло. Ось, шатаут Курысу. Нават на стрымах Курысу бачна, што гульня становіцца хутчэй, і праблема была ў тым, што я знаёміўся... Яна збалансавана па адчуваннях, маё меркаванне проста абсалютна, што Hollow Knight збалансавана вакол як бы ўжо сярэдзіны альбо канца гульні. І ў пачатку... Блін, ёй зноў дрэнна. Збалансавана вакол... Яшчэ горш стала. Цямнее. Усё. О. Так вось, такое адчуванне, што яна збалансавана вакол ужо калі у вас ёсць хаця бы частка здольнасцяў, таму што тады кіраванне адчуваецца вось як на месцы. Але без гэтага ёсць такі момант у першай частцы, што мне чагосьці не хапала, ведаеце? Ну вось, быццам бы яно не вельмі зручна зроблена. Потым, калі здольнасць хаця бы вось гэта зачапіцца за сцяну з'явілася, вось потым можна прыліпнуць да сцяны і скокнуць назад, стала лепей. Бачыце, вось гэта я магу. Тут я магу увогуле так рабіць заўсёды. Вось. Вось гэтых мелкіх саскокаў, яны па сутнасці невялічкім як бы таким выпраўленнем як бы выправілі тое, што трошки раздражняла. То бок вы час ад часу яны малююць камяні, вось на якіх вы стаіце, яны малююць так, што яны скончваюцца не ў тым месцы, дзе яны візуальна скончваюцца. То бок яны могуць як даўжэй быць, так і карацей. І з-за гэтага ствараецца адчуванне, што гульня мяне падманвае кожны раз. Я не ведаю, дзе я магу стаяць, а дзе не магу стаяць. Вось такое было. Але зноў жа гэта выпраўляецца вельмі хутка. Я так разумею, што я туды магу дабрацца, толькі мне патрэбна нейкая атака, у ідэале дальнабойная. У мяне дакладна няма нейкіх здольнасцяў, тыпу
Ну, я просто пам'ятаю, як я наскакала по шалёному у першай частцы. І мне цікаво, ці магу я так же само рабіць. Ну, зараз, може бути, потім тільки адчыніцца. І, до речі, увогуле дрэнна, так што я не ўпэўнены, можа быць, за гэтага я абмежаваны ў сваіх здольнасцях. Я просто ведаю, што крыварука, я не ведаю, зачытаў гэты каментар ці не. Ну, як бы гэта, скажем так, я просто падыходжу з таго, што, ну, шмат платформераў гуляеш, і як бы ёсць чым параўноўваць. Вось. І гэта не тое, каб канец сусвета. Я вельмі жадаю, каб, ну, было паразуменне. Калі я кажу пра гэта, гэта адчуванне такога, што трошкі не дарабілі быццам бы. Так. У першага Hollow Knight, але як я вызначыў, гэта не дарабілі, яна просто гульня збалансавана ў іншым месцы. Яна збалансавана вакол якраз такі лейтгейма, а не вось гэтага пачатку гульні. Ау. Давай, падай. Нормаль. Да, ё-моё. Да? А чаму дагэтуль працавала? Вось. Кайфово, я скажу. Ну, што дакладна, што было і ў першым Hollow Knight, і ў Silksong, яна візуальна прыемная. Яна прыемная візуальна, яна прыемная музыка, яна прыемная сеттынгам, то бок гэта ўсё. Пусціце? Не. Гэта ў любым выпадку і ў першага Hollow Knight, там, скажем так, першы Hollow Knight можна гуляць толькі за гэта, за таго, што вам падабаецца, як яна гучыць, як яна выглядае. Але візуальна мне шмаляць як падабаецца. Так, вось я пра гэта жа. Гульні, абедзве гульні, самае, тут просто я не ведаю. Не, зразумела, што не ўсім, ну, як бы, няма такога, каб усім нейкі візуальны стыль падабаўся, абавязкова з тых, каму не падабаецца, гэта не пытанне. Вось, але агульна такой, ён вельмі трывалы, ён лёгка вызначальны. Вы просто бачыце вось па тыпу персанажака і такі, о, я ведаю, адкуль ён. Нават калі вы ніколі не... Калі вы бачылі хаця бы аднаго персанажа з Hollow Knight, вы прыкладна можете сабе ўявіць, як будзе выглядаць, ну, іншы персанаж з Hollow Knight. Скажем так, вы можете здагадацца, і вельмі пазнавальны такі візуальны стыль. Оп, мы нечто разловали. Это бот будет? О, витамки. Что это такое? Ага, разумею. Куди побігло? Почуди. Ну. Мне падаецца, яшчэ наскоча вышэй. Ну, Silksong... Ну, я наш не Silksong, я неяк па-іншаму ключу, так? Я мне падаецца, яна вышэй скоча. Чым Hollow Knight. Ой, зачапіўся за я. Але мне можа падавацца просто. О, блин. Не заўсёды нармальна раблю атаку ўніз, але ў мяне такая праблема яшчэ ў першым Hollow Knight, потому што я карыстаюся не дипадам, а я карыстаюся... Як же ж ён пішецца? Не курком, блин, забыл слово. Оп. Да, блин. Что цікаво, я об'їжджала, натикаюся самостійно. Не вона мене атакує їм кожен раз, а я сам туди налітаю. О, блін. Ось зараз у перший раз вона сама. Окей. О, мы можем наверх подняться. Давайте пока не.
цікаво глядіть тут. Може закриточку якусь знайду, це ж обов'язково. Hornet. Ага, дякую велике, бо ім'я, я пам'ятаю, що ім'я ніяке інше, я її Сілксонку називаю. Ось, Hornet, мені подається, на вишей скотча. Таке відчування. Але знову ж, я можу і помилятися. Так, і дрена, я наскільки ледь можу. Мені подається, зараз я її вже вирубить. Hey, come on. Hey, look, I'm Papa. Hi, you mom. Так, подимайся. Ти тут на моїй підлозі не помреш. Мемеро. Вітуси. Ну я тому не відрознював Ori і Hollow Knight, бо для мене це Metroidvania, у які я не гуляю. Я виключно про візуальний стиль. Я не гуляв у Ori, ну, якби, я пройшов Ori першою, а на полову десь пройшов другою. І ще до того, як я її гуляв, і я не гуляв до той момент ще у Hollow Knight, візуальний стиль у їх настільки відрізняються, і що, ну, вельми легко їх відрізнити, на мой погляд. Ну, я виключно про візуальний стиль, я не про те, що гуляєш або не гуляєш. Наприклад, я познаю персонажів з Undertale, коли ніколи не гуляв у Undertale. Я можу здогадатися, що гэты персонаж хутчэй за ўсё з Undertale, нават калі я яго не ведаю, просто за візуальнага стилю. Ось. Я, до речі, Undertale нам почав гуляти тільки літерально 10 місяць назад. Покриху на Nintendo Switch 2 проходжу. Это одна гульня, яка у меня там есть. Ну, ладно, там ще є пара безплатних гулін і Mario Kart. Я набув собі Nintendo Switch 2, і у мене грошей нема на то, як купляти на його гульні. Ось. Так. Hornet GT шершень. Так, ведаю. Просто тут питання іменів. Ну, і мені простіше називати персонажів, не спробувати їх перекладати, особисто коли яны, ну, по типу, це як ім'я йде. Тому що вона не шершень. Ну, яна візуально, ну, яна не з'являється шершнем, як жуком, у сенсі. Яна докладно є просто як ім'я Hornet. Жубамтя? Так. Нарешті очуняла. Ти повинна сашити за свою, думати об свої емоції. Ну, якби сашити за свою емоцію. Нема сенсу губляти енергію на таку стару, як я. Хаспін? Яна каже зовсім іншим, яна быццам бы не адсюль, яна не розмовляє, як яна. Яна розмовляє як аристократка, хутчэй. Ну, такое по типу больш інтэлігентна, скажем так. Не ведаю, як гэта перадаць, я бачу, мадам. І гэта краіна не вельмі добра мяне сустрэла. У мяне ёсць нагоды, каб весці сябе бяспечна, ну, больш асцярожна. Торотано. То бок ты яшчэ адзін пілігрым. Блин, такое адчуванне, што рэальна гэта падзеі да Hollow Knight арыгінальнага, так? Зато Hornet умее размаўляць. Ну, мне падаецца, гэта за нейкага бэкграунда у Hollow Knight, потому што Hollow Knight нейкі замрочная нейкая халера насамрэч. Ну, я не ведаю, я не ведаю, просто і пажданак. Я не вельмі баюся спойлераў, таму гуляю зараз. Вось, калі баемся спойлераў, не гуляў бы. Але я ў той жа момант не вельмі жадаю іх. Ну, калі вы жадаеце, дзяліце імі, дзяліцеся, але гэта можа трошкі, скажем так, знізіць задавальненне ад першай часткі. Па адчуваннях, Hollow Knight з першай часткі, зараз дзялюся толькі тым, што я маё меркаванне якое. Hollow Knight у першай частцы выглядае, як з ім нешта не так. Ну, ён быццам бы нейкі апантаны, я не ведаю нават. Нешта такое. Я, ну, вельмі так змрочны, скажем так. Hornet у гэтым сэнсе значна жывей. Тобто яшчэ адзін пілігрым. Пачакайце-ка, мы ўзбіраемся на гару нейкую, мы не ў каралеўства ідзем, гэта нейкае іншае месца. Выбралася з цемры, каб па вялікаму шляху, каб пакланіцца на сам пік, ну, на вяршыне. Я не пілігрым, я Hornet. Я прыбыла ў вашу краіну не па свайму жаданню. Мяне прывялі ў ваше каралеўства сілай, захапілі дзіўныя жукі у гэтых самых Wales, ну, як гэта, у робах, скажем так.
Я гуляю блага, таму зайшла недалёка, таму моцна не на спойлеру. Ну, гэта выключна по вашаму жаданню. Я кажу, я не вельмі баюся спойлераў, але ў той жа момант, можа, прытрымайце іх, калі гэта не вельмі важна для меркавання. Я бы паспытаў вас так зрабіць, ну, просто не закидывать іх бясконца. Вось, бо гэта можа... Я люблю таямніцы, мне падабаецца, калі ў гульні штосьці, што я яшчэ не ведаю, што я магу як бы даведацца. Гэта моя ўзнагарода, ведаеце, як раней чакалі кат-сцэны, ну, па тыпу, ты прайшоў гульню і пабачыў кат-сцэнку, і вось для мульціка ў канцы вы як бы і гуляеце. Вось прыкладна так у мяне з таямніцамі, калі ёсць нейкая загадка, то хацелася б яе пабачыць разгадку яе, ну, як бы здабыць яе, скажем так. Гэта сіквел, то бок, ну, працяг. Хорнет была ў каралеўстве ў папярэднім, у падзеях Hollow Knight, і гэта мы працягваем, яна выбралася адтуль, але яе схапілі нейкія дзіўныя культысты. О, як цікава. Жукі цытадэлі на вяршыні, у цэнтры нашай зямлі. Яны закрываюць сябе, каб служыць сваёй рэлігіі. Альбо, можа, як рабы да чагосьці большага. Тады мне патрэбна шукаць іх цытадэль. Калі гэтыя жукі ў робах, ну, Veiled, гэта па тыпу, ну, за шырмай схаваная вопратка такая. Накидкі, вось. Жукі з накидкамі пройдуць, дайшлі да таго, каб прывесці мяне сюды. Я жадаю даведацца навошта. О, ярасна, напужаюча. Твой дух гэта дакладна не дух пілігрыма. Ён нясе дух паляўнічага. Ну, паляўнічай. Дарэчы, наконт паляўнічай. Там для працяга, для кнопкі працяга, што цікава, выкарыстоўваецца альбо ігла нашая. У нас не цвік, у нас ігла ў гэтай частцы, як зброя выкарыстоўваецца. І наша ігла замяняецца час ад часу на іконку паляўнічага. Калі ў папярэдняй часткі гэта была як шкарлупка, іконка шкарлупкі, то тут канкрэтна твар паляўнічага, які быў у першай частцы і выдаваў нам квесты па сутнасці на забойства. Па тыпу агрэсіўны такі жук вельмі паляўнічы. Гэта не спойлер. Ну, я літаральна некалькі разоў пытаў наконт таго, што, ну, які момант адбываецца гэтая гульня, бо я не ўпэўнены быў. Hollow Knight не размаўляў у першай часе, бо быў полым. Ну, лагічна, ён жа Hollow Knight. Ці ёсць жука-зайцатрусы? Можа, гэта падзея такая. Адначасова трасуцца і зайцы, і трусы, і зайцы, і жукі. Жукі, блін, я ўжо націскі губляю. Вітаю тады, ярасны падарожнік, у Фарлум. У нашую святую, аднак, як гэта? Haunted. Ну, гэта пра прывідаў кажуць, але па тыпу прывідную зямлю. Не прывідна, неправільна. Haunted гэта таксама яшчэ запужаную зямлю. Не, запужана неправільна. Блін, у меня ні ў галоў не прыходзіць правільнае слово пад гэта. А Хорнет размаўляе? Так, яна літаральна размаўляе, і мы нават яе голас чуем. Перад тым, як ты сыдзеш, дазволь мне, старому жуку, даць табе кароткае папярэджанне. Калі ласка, трымай гэтую зброю нагатове. У нашым каралевстве, наше каралевство сціснута праклёнам. Яго шляхі дзікія і небяспечныя. І нягледзячы на тое, што некаторыя ўсё яшчэ спрабуюць узабрацца да цытадэлі, ніхто не вяртаецца, каб распавесці, што яны там пабачылі. Новая цель. Вялікая цытадэль. Падняцца скрозь землі Фарлума, каб дасягнуць цытадэлі на вяршыні каралеўства. Добра. Дык вось чым таму тэксту халогу не больш. Можа быць, яна сама больш па памерах. Я ўжо казаў гэта на пачатку стрыма, але ў мяне пытанне для распрацоўшчыкаў, ну, з-за таго, што распрацоўшчыкі мне на гэта сказаць не могуць, то вы як бы слухаеце пытанне, якое я здаю вам. Чаму гульня так танна каштуе? І чаму яна, што яна робіць у геймпасе? Яе ж чакалі капец як. Мне падаецца, яны калі б падвысілі кошты, яны бы ўсё роўно добра прадалі бы яе. Для мяне загадка. Жучкі. Кайфуй. А што гэта такое на фоне? Як купа камянёў, але там прысланілі яшчэ рэчы. Я чую кагосьці.
О. Як ви тут? Тут не хварэеце? О, я могу поразмаўляць. Маленькі перегрым. О, перегрым я бачу. Гэта, дарэчы, яна кажа. Гатовы пачаць сваё падарожжа ў святую цытадэль наверсе? А, пачакайце, гэта ёй кажа, гэта маленькі перегрым, наадварот. Я не перегрым, сэр. Але падаецца, што мы будзем падарожнічаць падобным шляхам. Ну, калі б яна каштавала больш, такі, як яе не ўзялі б, я думаю, так, правильно? Такія, як яе, не ўзялі б. А так, чам бы не паглядзець? Мо колькасці ўзялі. Я просто думаю, тады пытанне. Я думаю, што гульня на выхадзе паваліла з тым. Вы разумееце? Гульня на выхадзе паваліла з тым. Гульня ёсць у геймпасе, у Xbox геймпасе, я зараз гуляю з Xbox геймпаса. Такое рэдка вельмі адбываецца. І гульня рэальна проста паваліла сістэму. Так што прадаліся яны ачмурэць як. Для мяне пытанне, просто у Xbox Game Pass ты ідзеш тады, калі ты не ўпэўнены, што твая гульня добра прадасца. Я не разумею, чаму распрацоўшчыкі за гэта бянтажыліся. Не толькі з тым, PlayStation і Xbox таксама. Ачмурэць. Ачмурэць проста гэты рэліз. І гэта адзін з самых велічэзных рэлізаў за гэты год. Вы разумееце, што проста за колькасці сваёй і за папулярнасці ёсць верагоднасць, што, ну, я ўсё яшчэ лічу гэтую гульню нішавай, так? І мне падаецца, яна можа, ну, як мінімум прэтэндаваць на гульню года. Проста з-за гэтага. Проста з-за гэтай падзеі, таму што яна для індустрыі вельмі заўважная. Яна была яе ў стыме, каб атрымаць разрабаў. Вось, ну... Ну, вы зараз у стыме 547 000 чалавек онлайн. Ну, гэта не благая лічба. Гэта не нейкі шалёны пік, канешне. То бок, ну, не мільён нейкі, напрыклад. Але гэта чмурэць. Але я вельмі люблю першую частку. Таму, ну, я думаю, тут тады пытанне ўвогуле адпадае, калі... Я ўсё яшчэ лічу гульню трошкі, ну, Hollow Knight і Silksong, яны хоць і файныя, і ўсё цудоўна, але яны трошкі нішавыя. Хаця не, я не ўпэўнены нават. Ёсць цудоўныя, тая ж Ori выглядае цудоўна, і хоць яна таксама як платформер і Metroidvania трошкі такая нішавая, но ўсё роўно цудоўныя гульні, якія як бы разыходзяцца добра. Не разумею, дзе моя маска каляніка. Я бачу твою маску каляніка. Можа, табе патрэбна старонку перазагрузіць. Плюс яшчэ гэтыя самыя іконкі можна абіраць. Ну, то бок тое, што у вас злева паказваецца да вашага ніка, вы можете самастойна абіраць, гэта трэба дзесьці ў наладу лезці, я не памятаю дзе. Прыблізна гэтак жа мне падабаецца ідэя маленькай каманды, якія ламаюць падмурак індустрыі. 200 гігаў за 80 еўра, а тут 7 гігабайт за 10,5 $. Ну, так. Яны разносяць індустрыю. Але гэта выпадковы, ведаеце, такое не кожны можа зрабіць. Silksong чакалі нават тыя, хто і не чакаў, тыпу мяне. Я не чакаў Silksong, але я ведаў, як людзі чакаюць, і мне таму было цікава. Ось. І атрымліваецца, гэта такі, ведаеце, рэдкі выпадак, калі такое можа спрацаваць. Калі ўсе размаўляюць. Гэта тыпу як Bloodborne на ПК людзі чакаюць. Ну, вось прыкладна такое. Таксама нішава чакаюць, але не дачакаюцца. Адзінае, што Bloodborne на ПК, як бы яго... Я, напрыклад, набываць не буду, навошта мне Bloodborne на ПК, калі ён не ёсць на PlayStation, правильно? Угу. Не, атрымалася пацешна. Не, я вельмі шчаслівы за распрацоўшчыкаў. Я вельмі шчаслівы за іх, за тое, што такое можа быць, і мы можам мець такое. Гэта цудоўна. Так, не пілігрым. Ну, тады без розніцы, мне падаецца. Мы ўсе павінны прайсці шлях уверх і ўверх. Але ж усё ж такі большасць з нас упадзе па дарозе да таго, як мы дабярэмся да вялікай брамы. Калі ты мудрая, ты спонішся тут і адпачнеш перад тым, як адправіцца туды ў небяспечны сусвет. Ой, замыленне. Адпачывай тут са мною столькі, колькі пажадаеш.
Я пакуль што не гатовы пакінуць гэтае месца, і кампанія заўсёды прыемна. Давайте пачнем. Bloodborne на ПК ўжо на 100% можна праз эмулятор прайсці. Так, але гэта не замінае выпусціць яго. Я просто думаю, што ёсць група людзей, якая ніколі не мела PlayStation і хацела бы пагуляць у Bloodborne. Таму што... гэта самы-самы низ. Добра, я тебе зараз ведаю, што гэта штука робіць. Нам зараз зноў выбірацца. Зараз дофіга назад бегча. Ну, я павінен быў праверыць. Оп. Оп, не атрымалася, але можна, по-моему, і панізу прайсці. А я не здольны падскочыць, так? Туды. А я магу гэтага сабе прычапіць? Усяго мусіць з сабой пайсці? Не атрымалася? О, мне падаецца, я ведаю. Блин, амаль. Яна так не чапляецца. Яна калі круціцца, яна не чапляецца, на жаль. Я там дастаю, але яна не зачапілася. Я бы тэоретычна мог бы падскочыць, выкарыстоўваючы гэтага чала. Блин, не атрымалася. Ладно, просто пойдем. Я ж могу зверху тут сюда пройсти, правильно? Мне не обовязково... Так, мне не обовязково штосьці выдумляць. Так, вось і ўсё, вось оно маё рашэнне. Не патрэбна ніякіх цудоў рабіць. Акрабатыкі. Дарэчы, я шмат разоў казала, што не люблю скокі ў гульнях, таму платформеры метроідвані не мае улюбёныя жанры, а тут даволі прыемна скокаць. У Silksong мне прыемней скокаць, чым у Hollow Knight. Але ў Hollow Knight выпраўляецца, літаральна мы спыніліся на моманце, калі мне стала прыемна раптоўна. Гэта было, калі мы атрымалі чапленне за сцяну. Вось тады вельмі для мяне змяняецца гульня. Мне падаецца, я не туды бягу, але зараз праверым. Ну, я скажу так, мы нагулялі, я ўсяго там 30 хвілін гуляю, 40. Але па адчуваннях мне падабаецца больш. Нягледзячы на тое, што мне няма ніякіх дадатковых здольнасцяў у яе для скокаў. І потым яны яшчэ, я так разумею, з'явяцца і будзе яшчэ цікавей. Можа яшчэ з ёй. Ты добра носіш сваё лязо паляўнічае. І ты маеш досвед дакладна. Але я не маю ніякага, я не магу не заўважыць, не знаю, пакрыўдзіць цябе, але ты выглядаеш усё ж такі трошкі крохкай. Я шмат часу правяла у гэтым самым вязніцай, звязаная пячаткамі, якія незнаёмыя мне. Мая сіла, я згубіла сваю сілу, але ўсё яшчэ магу яе вярнуць. У той час, падчас, калі я дабяруся да цытадэлі, я буду гатовы да таго, што мяне там чакае. Дарэчы, рэплікі яе. Блин, яна зараз расказвае, так? І я вось хацеў заўважку на кнопачку зрабіць яшчэ раз. Зараз просто новая рэпліка, я думаю, стары паўтараецца. Калі жукі у робах зацікаўленыя ў цябе, дастаткова і настолькі асмеліліся, каб пайсці адправіцца ў пустэльні за нашымі мяжамі, тады, магчыма, ты вельмі асаблівая, так? Вось бачыце, зараз кнопачка, гэта проста такі, як скрутачак такая.
Вось, яна міргае ўнізе. Зараз, калі будзе казаць Сілксон, гэта самае, Хорнет, бачыце ўнізе, вось гэты цымбаль паляўнічага, шасцівокая такая штука круглая. Вось гэта паляўнічая. Паляўнічы ў першай частцы быў такі. У сваіх землях некаторыя мяне дакладна бачылі такой. У гэтым месцы з маёй згубленай сілай я проста яшчэ адна падарожніца. О, падарожніца, але ўсё ж такі нешта больш. Я зараз гэтаму пабачыць дакладна гэтую сканцэнтраванасць. Няўжо гэтыя жукі у робах зразумелі, каго яны злавілі? Магчыма, гэта ім патрэбна клапаціцца аб гэтым, не? Добра. Жучкі. Другі раз прабягаю, другі раз прывозу. Я думаў, што гэта разовая такая штука. Так, униз не скочым, униз гэта ў самую-самую униз. Адпачуваем. Ідзем далей. Што гэта у нас, крама? Не. Аднашын шлях далей. Тут такі. О, падарожніца. Накіравалася ў цытадель, так? Ну, перад тым, як ты туды адправішся, не спынілась, каб ты і пагандлявала бы са старым пілігрымам. Я бы пілігрым Кай, гэта яна. Ага. Я паглядзеў на вашы тавары, мадам, але мне падаецца, я баюся, што у мяне няма нічога, каб вам прапанаваць узамен. О, не клапоцься. Калі ў цябе няма ніякіх добрых тавараў на продаж, мы можам абмяняцца, мы ўсё яшчэ можам абмяняцца. У гэтых землях мы абменьваемся валютаю веры. Разарыямі. Гэтыя маленькімі як яны? Beads of prayer. Пацеркі, вось, гэтымі добра выразанымі панцеркамі. Калі вы жадаеце са мной імі падзяліцца, я магу абмяняцца з вамі чым-небудзь узамен. Боунботам касцяная дубка. Ось. Ага, і ў мяне ёсць штука, якая можа даць мне трохі іх. У мяне такіх увогуле 0. Давайте-ка паглядзім. Калі я разаб'ю іх, паколькі я атрымаю. Так, квест я бачу. Разбілі. Панцеркі 30 атрымаў сабе. Но гэтага недастаткова каб набыць хоць што-небудзь тут. А што ўвогуле ёсць? Яны спецыяльна вось так звязаныя, і калі яны звязаныя, вы іх не згубіце. То бок я зараз лухту зрабіў. Па сутнасці, мне трэба было іх трымаць як ёсць. Іх трэба было трымаць, пакуль я не збіраюся штось набыць. Дарма разбіў, у разары яны захоўваюцца. Ну, я не ведаў. Зараз я ведаю. Метал. Метка. На удачу. Дарэчы, падобна трошки на кавалак маскі. Брошка магнетытавая. Прыгожая, так? Яна дапаможа вам сабраць разарыі па дарозе. Просто ключ. 500 каштуе, не халера сабе. У вас кошты тут. А ты? Сэр, што вы тут будуеце? Нейкі знак? Так. Ты заўважлівы жучок. Wishwall. Я нават не ведаю, што гэта такое. Сцяну жаданняў, хутчэй за ўсё. Уже даўно гэтаму лагеру патрэбна такая. І як мясцовы рамонтнік, я ўзяў на сябе адказнасць зрабіць такую. Мне падаецца, звонку мне альбо гэта ў гульне. Звонку, падаецца, навальніца пачынаецца. Нейкі раскат. Глосна. Ну ладно. Яны даволі папулярныя паўсюль у Фарлуме. Гэтыя сцены жаданняў. Карысна таксама. Так шмат малітв пакідаюцца без адказу, і гэтае месца, дзе яны могуць застацца. Окей, няхай будуем. Калі гэтая сцяна жаданняў, ну так,
сцена ожиданняў, можа быть так, будзе гатовая. Жукі могуць быць спытаць кагосьці аб дапамогі з тых, хто будзе праходзіць міма. Ты можаш нават пакінуць і некаторыя свае жаданні тут. Ну то бок так, літаральна дашка для квестаў. Просто у нас такой няма яшчэ пакуль. Цікава, ладно. Можам пайсці ўправа, а можам пайсці вось у той праход уніз. Что-то такое. Я лаву чую, альбо што? О, вітанчкі. О, паслухай, як я малюся, гэта верш увогуле. Паслухай, як я малюся, паслухай, як я пяю. Мой шлях наперадзе, але тут ёсць рэч. Я не магу сціснуць мінулае о сцены з касцей. Так што, калі ласка, прачніся і дапамагі мне. Дапамагі і прырваць. О! Чаму ты пяеш, маленькі? Гэтая касцяная брама выглядае як вельмі дрэнная, як гэта, аўдыенс. Не аўдыенца, як гэта, публіка. Выглядае як вельмі дрэнныя слухачы. О, вядома ж, я буду пець. Я Шэрма, пілігрым, так же сама, як і ты. Я пачула прызы ў вялікай цытадэлі, так же сама, як і ўсе астатняя адданая душа. Але паглядзі тут. Як толькі наше святое падарожжа пачынаецца, перад намі паўстае выпрабаванне. Гэта вялікая брама стаіць паміж намі і шляхам наперад. Толькі святыя малітвы і песня адчыніць нам шлях. У гэтым каралеўстве нават магутныя косткі, як гэта, знаходзяцца пад уплывам песен. Ну, музыкі ўвогуле. Аб'яднай свой голас са мною, Red Maiden. Чырвоная пакаёўка. Не Maiden, а Maiden гэта ўвогуле... Не, пакаёўка гэта... Блин... Ну, Maiden, па сутнасці, таксама, але гэта можа быць і ў іншым. Пані. Ну, чырвоная пані. Вось, лепей пані ў гэтым выпадку. Пакаёўка просто... Ну, не тое. Вось. Ты, я і моя шчаслівая... Вось гэта чайм, гэта звенелка вось гэтая. Будуць спяваць разам, пакуль вялікая брама не адчыніцца. Окей. Трывалая брама напявае. Я не пытаю цябе зламацца альбо прыхіліцца. Толькі проста крыху прачыніся для мяне і для маёй высокай сяброўкі пані. О, такі мілаха. Ему не спадабалася. Ладно. Мне падаецца, гэта так не працуе. Так, гэта шлях наперад. А што тады за... як падзямелле такое ў горадзе, ну, у лагеры пілігрымаў? Тут таксама нешта зачыненае будзе. О, метанкі. О, ты таксама прыйшла, каб схавацца тут, так? Тут прыгожа. Гэта жудасны сусвет там. Калі ты можаш быць ціхай, я не супраць, калі ты прыяднаешся да мяне. Ты абраў вельмі дзіўнае месца, каб адпачыць. Вы абралі дзіўнае месца, каб адпачыць, мадам. Гэтая яма званоў. Гэта званы ўсё. Дакладна там званочкі невялічкія. Гэта яма званочкаў і структура навокал гэтага. Яны выглядаюць як станцыя для падарожжа, але вельмі даўно закінутая. Шуткі ў лагеры кажуць, што гэтыя званочкі праходзяць скрозь усе землі. Вялікія залежы іх, выкаваныя нашымі старажытнымі продкамі. Некаторыя нават кажуць, што жукі выкарыстоўваліся для падарожжа скрозь іх у вельмі прыгожых ваганетках. Вядома, такое прыгожае падарожжа будзе грахом для нас, пілігрымаў. Нам патрэбна ісці і ўзбірацца, і красціся, і выкарыстоўваючы толькі нашай кіпцюры. Толькі так мы можам даказаць сваю адданасць. Ну то бок, па сутнасці, гэта для іх праблема, а для мяне не.
Ну, добра. Але тут нічого больше нема. Ніхто не відкликається. Тут ты можешь чуть крики пилигримов сверху. Только... тут ты не можешь чуть крики пилигримов сверху, только крыху за тихие звоночки. Я бы засталася тут и помедитовала бы яшчэ крыху перед тем, як я отправлюсь на свое подорожжа. Жука-интроверт, ну, звоночковый жука-интроверт. Харнатые дивные жучки принесли у клецы подобны на звоночек. А там нешта такое, так, яно падобна на звоночек, але не зусім. Нешта дакранулася, што цікава, там нешта дакранулася да гэтай клетцы, яно пячатку разбіла. І Харнет у выніку выбралася. Аднак, па сутнасці, без дапамогі звонку Харнет бы не выбралася. Не. Так, зразумеў, гэта ворагі. Не, гэта... вось гэта не вораг быў. Цікава. И это мы упадем вниз. Отчиним тую браму для нашего маленького пилигрима. А скіпачкі гэтыя, яны выпадаюць, іх складана збіраць, яны падаюць абы дзе. Это с руком. Там нечто новенькое выпало. Просто больше великие скипки. Зразумел. Можно вниз, а вверх мне без нейкай дапамогі будзе складана забраться, так? О! Это прям проход наперед? Оп. Камень. Да, теперь там як пайсці, паглядзім яшчэ, што ззаду. Я думала, што яны бяруць замест грошыкаў, але не, пэўна, потым на нешта прыдадуцца. Так? Ну, розныя... Оу. Мне трошки больш падабаецца падыход, калі вам не з кожнага ворага падае. Ну, не, ў прынцыпе, Dark Souls так працуе, праблемы з гэтым няма. Але, скажем так, калі вы можете фарміць штосьці, гэта дае магчымасць вам праходзіць нават там, дзе вы не можете, ну, адолець, скажем так, вашымі здольнасцямі, па тыпу, наколькі вы круты як гулец. Зараз параўнанне анлокаў. Да? Мне прасцей ўсё параўноўваць з Dark Souls'амі, таму што падобная сістэма валюты, як бы, вельмі. Але возьмем Sekiro, у якім анлокі вы атрымліваеце толькі за забойства босаў, і потым згубіць вы іх не можете. То бок вы скарыстоўваеце свае анлокі, калі вы даказалі, што вы можете перамагчы боса. Вы перамаглі боса, вы атрымалі сабе новую здольнасць. Вось, вы абралі сабе новы анлок. А у Dark Souls вы можете фарміць, вы можете набіраць сабе валюты, пакуль вы не станеце мацней. То бок неважна, вам не абавязкова перамагаць босаў, хоць і босаў перамагаць прасцей. Босс? Нравится босс. Не? Это не босс. Блин. Вось. У выніку, калі вы можете фарміць, разумеў, то вы можете нават складаны для вас момант прайсці раней ці пазней. То бок вы можете прасунуцца наперад. Калі же вы абмежаваныя, яны могуць стукацца адзін об аднаго. Чапіся. Забываюся, што я на рывок ходзіць. Ай! Не памірай. Лячыцца я зараз не магу. Дайце-ка момант. Блин, яшчэ зараз бойка рыхтуецца нейкая, а у мяне ча. Вітаю у суполцы, Ольвін. Вось, і атрымліваецца, калі вы можете... Праход дачыніліся просто. Мы тут трошки амаль мёртвыя, я вам скажу. Я чую, як напявае там з таго боку. Я так разумею, той цёмны праход, які я адчыніў, ён даступны мне, ну, гэта апцыянальнае месца. А гэта, хутчэй за ўсё, адчыніць браму. Давайте сходим назад. Оп.
Вітаночки. Сакрадела. О, ты бачыла гэта чырвоная пані? Вялікая брама пачула маю песню і у сваёй бясконцай і старажытнай мудрасці і дабрыні ачыніла шлях перад намі. О, равента. Брама, брама, брама. Найпрыгажэйшая брама, якую я сустракаў, я не ведаю. Брама, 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 найвялікшай цуд увогуле, найвялікшы цуд. І гэта песенка і названіваць цудоўная. Бачиш, як довго співати, извините, брама адчиняться. Блін, я так додому треба спробувати заходити. Довго стоїш і каточки вже єсть ожидають, а ти такі стоїш перед своїм домом і ніяк дойти не можеш. А треба сходити відпочити хутенько, бо мені здоров'я мало ніяк не здалося, а тут літерально ось тут можна. Я жадаю заїсти у ту опціональну печору наверсі і поглядіти, що у ёй, у темной. Мне цікаво. Катошки працуюць по той же схеме. Дык не, пачакайце, гэта працуе тады толькі для картачкаў, альбо калі ты жук. Так, а дзе я бачыў гэты праход? Ён вышэй там быў, не? Падаецца, вышэй. Оп, упал. Так, вось тут я разбіў. Вось гэта цёмнае месца з камянём. Бачите пацеркі? Паўсюль. Яшчэ пацеркі. Прыкі там розныя яшчэ. Ну і ўсё, тут больш нічога няма. І там на версіі больш таксама нічога няма. Добра. Ну, да рэчы, не ведаю. Зноў жа, я ўжо прагаворваў гэта. О, блин. У параўнанні з Hollow Knight'ам... Блин, штосьці я туплю. У параўнанні з Hollow Knight'ам у пачатку, гэта вельмі важна, у Hollow Knight'a у самым пачатку адчувалася не вельмі жвавенькае кіраванне. Ось, потым яно выпраўляецца, калі у вас больш анлокаў з'яўляецца, яно зусім па-іншаму. Ну, яно рэальна вельмі змяняецца. Цікава, як яно будзе змяняцца яшчэ і далей у гульне. Ну, я ж не прайшоў Hollow Knight, мне там цікава. Вось. То тут яно з самага пачатку жвавенька, але па сутнасці яно выпраўлена толькі вось гэтай штукай. Дзякуючы гэтаму. І мне падаецца, яна бегае трошкі хутчэй. Падаецца. Гэта я магу ўжо памыляцца. Бегай да крамы, звяжы іх у Розарыі, каб не згубіліся. А ці не губляю я пацеркі за тое, што я іх у Розарыі звязваю? Ну, звычайна проста на такія рэчы, на тое, каб забяспечыць, ты губляеш частку. Ці не? Мне просто падаецца, з маіх 104 я згублю частку. На таго, што я іх у Розарыі звяжу. Так. Я б лепей, можа, нешта набыў. Угу. Нам могуць зрабіць штосьці з гэтага. Нам усяго нічога, нам... блин. Нам не хапае усяго 16 пацерак. Губляеш, з 80 атрымаецца Розарый на 60. Ну, а мне тут застаецца 16 на тое, каб атрымаць. Ну ладно, давай бяспечней пойдзем. Вось гэта 24 застанецца. Раз уж так кажа, што небяспечна, то так і зробім. Просто мне літаральна 16 пацерак, і я бы ўжо сабе набыў паляпшэнне. А яны не узнаўляюцца ў тых месцах. Блин, ну гэта, типу, рызыка, на якую можна ісці, у прынцыпе. Ну, я так разумею, атрымліваецца пацерак, колькасць. Блин, вось яны літаральна перада мною гэтыя пацеркі былі. Мне бы хапіла зараз на рейд.
А зараз уже не хапаем. Блин. Что это? Пилигрим. Ты благословлены, каб ісці да... Пайсці у... Блин, не пайсці... Каб хадзіць па... падмуркам, па асновам Фарлума. Пакланіся перад шкарлупкамі тых, хто аддаў свае жыцці, каб утрымаць наше каралеўства. Окей. Что это? Уставить розары, 30 штук. Давайте. Что это такое? Место odpoczynku? Ладно. Не зовсім то, что я чекал, но добро, будем ведать. На ту каманечку не поглядел, потому что она выглядала, что быццам бы я за ее взаимодейничаю и босс з'явится. Я тому пройшов мимо. Не, зараз усё вырашили. О, тут металл. Цікаво, чуйно, як вона цокає по металу. Мені приємно. Клінк. Реально лава. Ну тому яна плавать і може. Тому що плавати яна може, а ось унизі лави і все, якби хрен ти там поплаваєш. Ау, не зарешила. Куди там улетело? Это... А, я себе скорот, по суті, зробив. Професійна гульнявая параноя, так? Меня недостатково гулін травмувало розним. Опс. І можна ще уверх. Я там бачу стіну, яка подається як секреточка. Ось це. Ні? Ладно. А ці усё я поглядів унізе. Мне подається ні. Я так думаю, што за гэта можа не зараз далёка і зусім не хутка. О, аб гэта я могу таксама разганяцца. Будзе магчымасць за гэтыя шкарлупкі набываць сабе панціркі. Мне падаецца, такое будзе. Так, гэта тады шлях уніз і там зусім уніз. Ну ладно, давайте наверх идти. Такое ощущение, что тут босс был, не? Что с тобой не так? Бачите эту штуку? Что-то такое. Ага, разваливающийся камень, який потом забирается. Ладно. Ау, я навіть не зважу, як він розогнався. Что это? Новая штука. Можно... Добро, поглядим, что это такое, калі знойдем, где присесть. Можно будет скористаться. Направо не схотел. Дык вось питание, типу, куди мне потрібно? Давайте. Ну, калі лагічна падумаць, то нам-то патрэбна ўверх. Як бы галоўны квест туды вядзе, скажем так. На вяршыню каралеўства. О, блин, я ж натиснул. А, и вось тут я залез наверх, и все, я не пошел вправо. Что это такое? Нет?
І гэта яшчэ адзін шлях уверх. У меня ж ніякай мапы няма, так? Что-то такое, тое, што я знайшоў. Можна шкарлупак больш збіраць з ворагаў. І ўсё, адзінае, што яна робіць. Не плаваю у лаве, так? Зато зараз у нас ёсць доказ таго, што яна не плавае ў лаве. Мы ж да гэтага не былі ўпэўнены, правильно? Якое месца, а? Металёвае ўсё. Тут, хутчэй за ўсё, прыедзе нейкая ваганетка, бо я бачу, як рэйкі такія справа. Выглядае як станцыя. Перстёнка ўзяў? Ну, я ўзяў нешта. Там, зараз. Не то не скажем. Гэта не перстёнак, а амулетик. Ралі. Якая халера, а? О, блин, вы бачите, я глядел на кота, у меня тут нечто шукаю. Быццам попалюю на нешта под дверыма. О, а ты кто так? Вы кто тут такие, а? О, мясцовыя у гэтых жудасных месца у гэтым не месца. Мясцовыя, тутэйшыя, карацей, у гэтай жудаснай мясцовасці набліжаюцца. Я не баюся, мой сябра. Мы, мухі, просто спадарожнікі. Прыемна пазнаёміцца, сэр. Нягледзячы на тое, што вы і я не з гэтых зямель. Я просто падарожнічаю тут. Ого, падобны дух. Удачы вам у вашых падарожжах, каб на невядомым вашым шляху. І зараз, калі ж мы сустрэліся, ведаеце, што я майстар мушка, лідар гэтага каравана. Барышкаба. Персёнок узяў? Не, так я з каралямі бегаю. Я персёнок у лаву кідаць не буду. Яны не выглядаюць як мухі, ды і мы як шэрша не выглядаем, шчыра. Яны майстры мух. То бок, яго клічуць муха. Ну, мушка. Ось такое. Але ты можаш адпачыць тут. Нашае падарожжа толькі пачалося, але ты можаш падпачыць з намі, незнаёмка. Там, дзе шляхі цёмныя і вайндинг. І крутыя. Добрыя жукі павінны трымацца адзін аднаго. Тут рэальны караван. Грішкін. Додэшна. Не ведаю, што такое гэта. Я кажу, вітаю у наш караван, незнаёмка. Ты вельмі смешная, вельмі дзіўная муха. Ці не так? Некай поўсці і твае крылы адваліліся. Просто жартую. Нашыя мухі вядомыя за свае крутыя жарты. Ну так, добренько. Можливо, муху выпустить тут. Додишна, незнайомка. Ти виглядаєш трохи стомлений, так? Нездоровий. Ти можеш з нами тут відпочити, коли жадаєш. Тут темно і приємно, і тепло і теплоня знизу приносить здоров'я. Але ўсё ж таки, табе лепей не оставаться тут надолго. Ты ўсё ж таки тут не муха. Пачвары тут не можуть бути пужаючымі, так? Але калі даць ім прасторы, яны пакінуць цябе ў спакою. Ты паважаеш пачвар, пачвары паважаюць цябе. Ну-ка, як кажаце. Флі, то блыха. Але чаму яны флай, гэта муха. Так, это не флия. О, хана.
О, колькі пацерак, паглядзіце на гэта. Во, мы зараз адбілі сабе колькасць пацерак. О, блін, я зноў чытаў. Трэба не чытаць і бегаць, трэба спыняцца кожны раз. Я лухту раблю. Так, куды я забраўся? Гэта... Мне падаецца, гэта то месца, дзе я ўжо быў, не? Так, это то... Я выйшаў на тое ж самае месца з іншага боку. Цікава. Але я і справа не ўсё праверыў. Давайте пойдем назад. І мені падаецца, там яшчэ справа было нешта. Добра было бы мапу мець, шчыра. О, блин, як же не удало, а? Оп. Раздавили его просто каменем. Так, патерки. О, предметик. Так, разбитый розарий. Хотя это была зачиненная. Мне падаецца... О, блин. Ну, гэта я ўжо не чат чытаў, а гэта я ўжо сам павінен гэтым. На. Справа ж... управа... Не, я ўсё праверыў справа. Так, справа там ваганетка, якую не адчыніць. Угадаў, усё, пытанне адпала. Так, і тут мы праверылі. Правы бок усё падаецца. Не, за карточек не бачу. Дзіўнае месца. Наверх я не забяруся, але вось гэта націснуць магу. Хтось напівае. О, ты хто? Пашанка. Чтобы гэта не было. Як это? Edge sharp. Краі вострыя і пачуцці... Як гэта? Вострыя. Ну, вострыя працей яна нагатове. На маёй зямлі гэта шлях ваяроў, так сустракаць адзін аднаго. Але ты, дзіця, быццам бы толькі нарадзілася. Нягледзячы на тое, што ты толькі нарадзілася, ты таксама ваяр. Твоя постаць, твоя зброя, твои рухі, усе паказваюць гэта. Угу. Вы маеце вельмі... Як гэта? Вы вельмі маеце вы вельмі праніклівыя наконт маёй здольнасцяў, жук. Але маё дзяцінства ўжо даўно прайшло. Што тут здарылася? Я бачу прызнакі бітвы, бойкі навокал. Гэта дзіўныя падазроныя пілігрымы. У лагеры ўнізе яны былі дастаткова добрымі, але тут яны выглядаюць, быццам бы яны ўвогуле узвар'яцелі.
Яны крычаць у цемру і атакуюць на сваіх жа спадарожнікаў. Як Анеш. Трымай сваю зброю выцягнутай і свае пачуцці на пагатове. Шлях наперадзе нелёгкі. І тыя, хто згубяць свой шлях, атрымаюць толькі смерць. Я навігатар сярод майго племені і рабіла мапы гэтых зямель. Я магу прагандляваць з табою імі і прыпасамі, калі ты жадаеш. Жадаю. Жадаю нават усё. Блин. Маркеры... Ну, мапу я дакладна жадаю. Компас яшчэ было бы цудоўна. Але давайте... Так, давайте мае усе пацеркі гэтыя на мапы аддадзім. Гэта першы прыоритет. Раз. Гэта мапа першай лакацыі, так? А зараз я скарыстаюся пацеркамі, разаб'ю іх. У гэтых землях імёны лёгка даюцца. Ці не так? Я шакра. Тая, што нясе пярсцёнкі. Альбо кольцы. Не упэўнены, што маецца на ўвазе. Хутчэй за ўсё кольцы. Таму што бачыце, у яе кольца такія на лапках. Так? Калі нашыя паляванні зноў перасякуцца, у мяне будуць новыя мапы для гандля. А дагэтуль да пабачэння. Дзіця, якое носіць іглу. Не збегай. Пачакай. Мне толькі пацеркі яшчэ здабыць. Вось у мяне пацеркі яшчэ ёсць. Я жадаю яшчэ абмяняцца. Так, ёсць. Каго ты клічаш, шакра? Твой голос даецца рэхам праз гэтыя пячоры. Я прыйшла глыбей у Фарлум у пошуках майго ментара, майго найлепшага ў маім племені. Аднак я не магу паспяваць за ім. І за ёй. Яе шлях ужо знік. Не паспела за яе шлях ужо знік. Яна... she will have traveled. Ну, яна па тыпу з памылкамі проста кажа, мяне трошкі гэта збівае. Яна падарожнічала значна далей, чым... Ну, зараз яна ўжо павінна быць значна далей. Але калі я працягну рухацца і буду уважлівай, я зноў з ёй аб'яднаюся. Добра, давайте мапу. А што гэта? Блин, мне бы ўсё гэта набыць, але мне 5 пацерак не хапае. Блин, толькі 5 пацерак. Машанка, вітаю. О, пацеркі. 50. Роўна. Тое, што мне патрэбна. Я хутка пакінуў гэты разваліваючыся дарогі. Але калі ты спынішся каля гэтага пасялення ўнізе, мы можам зноў сустрэцца. Я часта там праходжу, каб гандляваць з пілігрымамі. Добра. І вось давайте вось гэта. Мы будзем прамалёўваць новыя месцы, калі іх наведаем. Зноў, абнавілі мапу. Цудоўна. Ідэальнае было б яшчэ правырэдзіць, атрымаць сабе компас. Гэта было б цудоўненька. Тады мы ведалі, дзе мы знаходзімся. Твае мапы і інструменты паказваюць твоё майстэрства, шакра. Я бачыла толькі я вельмі рэдка бачыла тых, хто мае такі талент. Картаграфія, так, бакало. Гэта крафт-скіл. Гэтая здольнасць даволі часта сустракаецца сярод майго племені. Найбольш важна, каб трымаць свой розум вострым, калі ты на падарожжы. Маляваць пячоры, запамінаць свой шлях, ведаць месца разумець, ты знаходзішся ўнутры каралеўства. Гэта вельмі выпрабуючая задача для розума воера. Ну, па сутнасці, так нам компас бы дазволіў бы гэта рабіць. Вельмі не пашчасціла, што мой вялікі ментар ніколі не
навучылася гэтаму таленту. І яе гэтай магчымасці, гэтаму навыку. Яна ніколі гэтаму не навучылася. Яе талент просто губляецца. Я павінна нават быць здзіўленай. Здзіўленай, impressed. Як же ж яно? Пашанка. Давай. Так, гэта шлях яшчэ вышэй. Мы зараз знаходзімся вось тут. Я не магу паказаць нармальна на мапе вам, але я разумею, дзе мы знаходзімся. Ці праверыў я ўсё? Падаецца, я бачу яшчэ адзін праход, які не адкрыты. Там была брама зачыненая, так што я ў прынцыпе не адчыню яе. Хутчэй ўсё з іншага боку. Але шляха тут наверх не намалявана. Што за халера? Нам бы тады можа будзе дзесьці адпачыць. Таму што, наколькі памятаю, Hollow Knight замалёўваў усё, калі ён адпачываў, так? Ну, мапу. Оу, ё-моё. Знішчаная царква. Добра. О, пацеркі выпалі з ворага. Пачакайце-ка, гэта адзін з пілігрымаў дакладна быў. Пра якіх яна казала, што яны варыяцеюць тут. Да блін. З іх пацеркі, з пілігрымаў пацеркі падаюць. Са зварыяцелых. Вось яшчэ адзін зварыяцелы пілігрым. Блін, яны больш небяспечныя, чым папярэднія ворагі. І гэта будзе наш шлях уніз. Хутчэй за ўсё, як скарот спрацуе. Знішчаная царква. Так, хутчэй за ўсё, так яно і спрацуе. Блін, зараз яшчэ адна атака, я памру. А гэта вельмі непрыемны вораг. Варыянт толькі ісці назад. Блін. Так я ведаў, што гэта дрэнна скончыцца. Адпачынак. Вось, і мапа намалявалася, так? Пацеркі я ўсе згубіў, так? Дзе там яны паказваюцца? Так, пацерак няма. А шкарлупак мы можем максимум до 400 носіць з сабою. Зараз, калі я правильно разумею... ну так, мы ўжо ўсё гэта... Альбо не, пачакайце-ка. Калі тут будзе брама, то дзе я? Гэта праход, у які я павінен мець магчымасць трапіць. Я не разумею. Я не зусім разумею тады, дзе я. Не до конца ўпэўнены. Опс. Мне, можа быць, можна вярнуцца за пацеркамі, я не ўпэўнены. Так, стрым па-за раскладам. Так, пурбай. Падманны стрым. Я не зусім тады ўпэўнены наконт гэтага шляха. Я быццам бы яго разумею, але ў той жа момант не разумею. Давайте яшчэ раз вернемся. Реально компаса неблаго было бы мець. Сюды альбо яшчэ вышэй. Мне падавалася, я зразумеў, дзе я. Але не, мне падаецца, не зразумеў некалер. На Divinity Original Sin 2 адпраўляецца 1000. Дзякуй, вялікі. Вось зараз я, падаецца, зразумеў. Не, я насамрэч неправільна глядзеў. Мы зараз выйшлі. Так, усё зараз склалася. Я не ў тое месца глядзеў, я неправільна зразумеў сваю пазіцыю на мапе. Кстати, момент у меня чатка знікла. На Divinity Original Sin 1 адпраўляецца 500. Окей, добра. Калі што, калі гэта не памылка, то каб дадаць новую гульню, патрэбна як мінімум 1000 пунктаў.
Пункты гэта нікуды не знікнуць, то бок вы можете спакойна просто накапіць іх пэўную колькасць і дадаць цалкам. Гэта памылка. Ну, добра, што дадаў насамрэч гэтую штуку. Яна зараз бароніць ад памылковых назв, калі вы закидываеце. Калі вы па 500 закидыце, вы па сутнасці ў бяспецы. Дарэчы, можа быць падвысіць. Ну, блин, я пакуль мяжу падвышаць не буду. Там рынак вельмі дапамог з тым, што прасунуў гэты самы шмат гулян. О! Упс, яна ўляцела кудысьці ўніз. І вось он наш скарот. Окей. І гэта я тут. Окей, ладно, я разумею, я просто, на жаль, вам не могу показывать, где я знаходжуся. До речі, кольца гэтыя. Бачите, я на імі позабивала их. Надеюсь, Original Sin 2 отправляется 1000. Ось, калі закидывать на гульню, якой няма, то паведамленне ў чаце яно па сутнасці тлумачыць, што адбываецца. Калі гульні няма ў спісе, давай. Ты не... Яна па шанках это развітванне? У тебя не хапае розарію, каб гандляваць? Звар'яцелыя перехрымы у вёсцы паблізу заўсёды трохі носяць з сабою. Ці возьмеш ты тое, што патрэбна ад іх? Пакінуць іх просто так ісці па іх шляху без конца, гэта вельмі... як это? Гэта вельмі дрэнная, гэта падманлівая міласэрнасць. Ну, у мяне няма, на жаль, пацерак. Я толькі што помер. Пашанка! Усё. Так, мы пойдзем. Тут атрымліваецца тады. Ёсць альтэрнатыўныя шляхі. Я вось гэтай пацяркі тут сабраў і адразу ж пабег назад. Давайте па... О, ёсць дзе адпачыць. Я прапусціў гэта нейкім чынам. Там зверху было. О! Гэта звар'яцела яшчэ адзін. У яе баявыя бранзалеты, я не зразумела. У яе... яна называе сябе... як жа ж яна? Па тыпу... Тая, хто носіць карсёнкі. Ну, кольца. Яна кольца называе, і гэта вось бранзалеткі, якія ў яе на лапках, яна імі змагаецца. Яна, па сутнасці, гэтая зброя. Я туды не доскочу. Блин, я туды бы мог бы доскочыць, калі бы я не забіў зараз гэтую муху лётаючую. Смешные гуки. Так, пацеркі рассыпаюцца, але іх хаця б можна, ну, зрабіць нармальна на іх. Месца адпачынку, і мы мапу намалявалі трохі. Толькі я не бачу, каб гэта дадавала на мапу штосьці. Ну правильно, я ж па сутнасці адчыніў праход у іншым месцы. Дайце-ка пагляджу. Так. Бачна месца, дзе я помер. Давайте пойдем туда, где я помер, попробую забрать. Могу ли я забрать свои там пацерки оттуда? А то я уже накопил трошки больше. Нават чым было, я як бы нічым не рызыкую, калі нават памру зараз. Але трэба з гэтым ворагам быць асторожным. Вось гэтая пачвара мяне бесіць. Опа. І вось мы атрымалі штосьці. Не помню что. Так, есть патерки. Нормальная такая колкость. $73. Цікаво, колькі компас каштуе, бо я бы сабе ўзяў, а то я трошки блытаюся на мапе.
Вітаю. Баба. Яна ўжо гэта нам казала. Вось, компас 70. Цудоўна. Во. Вось, і пашанка. Накупіліся. Мне выдаецца пашанка ад слова пашана. Яна шануе нас. О, блин, вось гэтае месца просто душное, капец. Ё-моё. Да, ё-моё. Что гэтыя ворагі такія душныя-то, а? Блин, на яшчэ і ўніз упала. Задёбла. Я так і не ведаю, які падабраць аналаг візуалу для аўдыа, але вось гэта гукавое аздабленне мне тут таксама вельмі падабаецца. Што ты маеш канкрэтна на ўвазе? Пра увогуле агульнае па тыпу саунд-дызайн альбо пра што? Я зараз, дарэчы, тут іду, каб ачыніць нейкія скароты, так разумею, уніз сабе, каб я знізу мог прыйсці. Альбо наадварот, каб уніз трапіць, але я там ужо быў. У любому выпадку ачыняем. Для таго, каб падабраць магнітную штуку для пацерак, нам патрэбна 120 пацерак увогуле, і гэта да халер. Што гэта за месца? Так, пачакайце-ка, я же компас набыў, так? Мне патрэбна компас усталяваць, я зразумеў. Так, просто ён працаваць не будзе. Муха, ляці сюды. Ты можаш прыляцець вось у гэтае месца, каб я мог туды заскочыць? Ладно, абыдзем. Зараз ім. Ашалела гэта. І гукі, і музыка, і як жучкі размаўляюць. Я не ведаю, як нават прям аналага ўзяць, але па кавалках яно як быццам бы ўжо ўсё дзесьці было, так? Можна так сказаць. Усё роўна, як бы унікальная камбінацыя, адчуванне унікальнасці застаецца. То бок у мяне толькі адно месца, куды я магу іх уставіць. Я альбо атрымліваю больш сабе кавалачкаў, гэта шкарлупак, якія мне па сутнасці не вельмі патрэбны, альбо компас. Ну ладно. Я бы лепей компас поставіў сабе. Вось, бачыце? Значна прыемней бачна, дзе мы знаходзімся. Сяброўка написала: я все же не вернусь до кровавой луны. Драматычна мне яшчэ не писали ніколі. Гэта тыпу на Балборн спасылка, альбо што? Так, это яна ўжо казала. Мне па сутнасці можна маркеры гэта набыць? Месца адпачынку. Але гэта ёсць тыя, якія сам размяшчаюся. Ты пашанка? Пашлі адсюль. Мне патрэбна трошкі пацерак, літаральна 5 там зноў жа, усім крыху. 9 мне патрэбна, каб аўтаматычны маркер раскідаць. На заўтра спасылка. Дарэчы, ну, наконт спасылкі на заўтра. Заўтра будзе гэта самае месячнае зацьменне. Для тых, хто не ведае. Бок, па сутнасці, самае гэты вораг даволі проста, калі ты можаш дабрацца да яго ў бліжнюю бойку, я зразумеў. А пасля крывавага месяца аднавяцца ворагі, як у Зельдзе? Ну, вядома. Усіх ворагаў, якіх вы перамаглі, усе аднавяцца.
В залежності від того, што ваш вораг будзе, я дык увогуле экзамены, сесію карацей не прыйдзецца здаваць раптоўна. Уже шмат гадоў прайшло, а я раптоўна трапляю ва ўнівер, мне патрэбна сесію здаваць. Так, не доскочыў. Да блин. Я спрабую нізка скочыць, каб трапіць пад стрэлам. Вось, каб вось гэта не адбылося. Бо страляе яна даволі агрэсіўна. Да блин. Гэта вораг, конкретно в гэтым месцы, яна мне здароўе забівае, просто жесть. Вы бачылі. Так, адзнакі усе з'явіліся на мапе. Цудоўна. Бачу ўсё. Дарэчы, пагуляць у Bloodborne заўтра кананычна будзе. Так, так. Выходзім заўтра на паляванне. Что тут? Что это такое? Загад, які выданы цытадэлью. Калісьці зяючая пячатка, як это, зацёрлася з часам. Рэліквія мінулага Фарлума, гэта каралеўства мясцовае. Цікавая для калектараў гістарычных прадметаў. Добра. Але наш шлях ідзе наверх, так? Угу. О, пачакайце-ка. Один раз націснуць гэта па тыпу можна агульную мапу паглядзець. Угу. Так. Цікава, цікава. А моя мэта зверху там знаходзіцца, бачыце? Я нават магу пабачыць на мапе, куды мне патрэбна ісці. Па ідэе, калі тут уніз скочыць, то можна кудысьці трапіць. Добра, я зразумеў. Дзе мы? А, мы тут. Куды гэта вядзе ўсё? Цікава. Вельмі цікава, ні халеры не зразумела. Пацеркі. На пацеркі не укатвайцеся. Добра было бы сабраць гэтыя штукі, ну, набраць на рэч, якая прыцягвае пацеркі, каб мы іх не гублялі. А то бачыце, што адбываецца? Оп, сабралі у апошні момант. І гэта так скарот, я так разумею, так? Так, па выглядзе скарот. Скарот літаральна ў лагер. Цікава як. У краме... У краме, хутчэй за ўсё, мне ні на што не хопіць, так? Так, вось самае плюс-мінус тое, што я хацеў бы набыць, гэта вось гэтая магнетытавая брошка. А, яна замяняе слот компаса. Угу, дапаможыць нам збіраць разарыі. Ну, тут альбо компас, альбо ты адзначаеш сябе на мапе. Ну, в сэнсе, так, альбо ты адзначаеш сябе на мапе, альбо ты магніт атрымліваеш, якім можна збіраць пацеркі. Зручней. Абірай свайго байца, кажуць. Ну, такое. Мушка гэтая. О, яна нешта носіць гэтая, бачыце, там зялёненькая нешта принесла. Мы зараз трапілі ў кавалак, які ў нас не адчынены. Можна прячыцца. У нас хутка гэтыя шкарлупкі няма будзе куды падзець. Яны рэальна у нас, па-моему, максимум до 400 можна сабраць. О, гэта я актываваў паску. Зразумеў, можна было і... Осторожно. Пацеркі, пацеркі. Разлетаюцца. Яшчэ пасткі.
Розсипаються екрани. Бігайте, збирай. О, стіна. Я ще дерев'я, давайте патерки зберем. Ау, дві пастки? А, і гэты патерки яны упали і ўсё упали, таму што я зайшоў на новую лакацыю, яны зніклі. Так што згубіў я патерки гэтыя, на жаль. 78. Да, 120 яшчэ добрацца прыйдзецца. Что это такое? Гуля, ты будешь тлумачыць, што гэта я такое зрабіў? Фрагмент спул. Одна полова артефакта, пакіненым віверамі. І віверы гэта... Тыя, хто прадуць, я забыўся, як яны. Зроблены для таго, каб збіраць і трымаць... Шоўк. Вось. Спул, гэта ж па тыпу як штука, на якую накручваецца. Вось, па тыпу спул, гэта штука, на якую накручваецца шоўк. Ну, верацяно, по-моему, альбо як ён называецца. Скончаны спул дазволіць вам трымаць больш шоўка. Угу. Добра. Ладно, няхай будзе. Оп, провалілася. Я щось запустив. Жалі. Понатискав, зламав нешта. Нешта приїхало. Так, і гэта пад'ём наверх. Правильно? І мы тут былі. Правильно я зразумеў, дзе я? Пачула бівер. Не-не-не, ніякіх боброў. Цішэй. Адмена, галя адмена, ніякіх боброў. У нас все тихо. Ага, запомніць гэтыя сімбалі. Яны якраз такі, гэта сімбалі, хутчэй за ўсё, з гэтых, ну, вівераў. Вівера, забыўся, той, хто прадзе, карацей. Вось іх. Угу. Давайте поспробуем. Блин, я тут не заскочу, так. Придется все равно обходить. Шпулька ці катушка. Дякую, веленький, бо добре буде, коли я запомню ще. Я могу хутка открыть мапу? А як у меня атрымлівалася? Двойным націскам. Усё, знайшоў, як гэта рабіць нарэшце. Так, тады мы вось у гэтым месцы, і там я адкрыў якраз такі дарогу. Можа быць, мы зверху можам скокнуць і ўлева нейкім чынам трапіць? Яшчэ адно шалёны скок зрабіць там. Калі вы паглядзіце на мапе, вось я зараз іду, там вялікае месца. Так, гэта мне пазбавіліся. Там можна будзе саскочыць, і па ідэі я магу вельмі далёка праляцець. Калі я забяруся вышэй трохі, правда. Я ж змагу тут дзесьці? Тут я вышэй не магу просто так забрацца. А чаму у нас не кранае варыяцтва, як тых пілігрымаў? Ну, па-першае, мы там вельмі пілігрымы узгадваюць, што яны быццам бы прызывы нейкі пачулі. Як жа бесіць гэты вораг, а? Вось канкрэтна, сам па сабе вораг яшчэ нармальны, але месца ў яго самае жудаснае проста, як магчыма. Блін, і пацерка яшчэ ўляцела ўніз. Яму таго было не варта. Вівер прадзільніца. Ну, вось прадзільшчыкі. Як орден прадзільшчыкаў. Сігурні прадзільшчыца, вось так вось. Ведаеце? Акторку такую. Сігурні Уівер. Окей. Вось, адсюль давайце, глядзіце. Я тут. Так, можна злева побачыць.
И там есть маленькое место, я, может быть, туда смогу долететь. О, там у центру, зразумел. Там у центру можна зачепитися за штось. Бо було б смішно, коли б я сам униз пролетел. А, я ж призвал, там лифт есть. Лифт? Поехали. Лифт мне, на жаль, до конца наверх не довезе. Только частково. Подается, так? Так, тут тупик у нас. На слимака треба соплю посыпать, каб не плевался. А, солью соплю. Я прочитал. Солью посыпать, каб не плевался. Ну, вельми неприемный ворог. Вельми неприемный, не подобается. Я адсюль уверх хутчэй за ўсё не траплю, так? І вось да гэта я не дабяруся. Опа, бачите? А, не, нормально атрымалася. Бачите? Скарыстаўся жукамі, каб пролетіць. Да, блин. Пацеркі. У мяне ў выніку 159 пацерак. Калі я не памру, то ў мяне ўсё цудоўна. Опс. Не хапае аднаго удара по ворогу, каб атрымаць сабе лячэнне поўнае. І вось он проход. Спадзяюся, мяне тут нішто не заб'е. У нас няма мапы гэтай мясцовасці. Блин. А-а-а! Ты можешь отшапиться от меня? Іу. О, і вось я помер. Гэтая штука наносіць вельмі шмат пашкоджанняў, больш чым адзін. Ну як, больш чым адзін пашкоджання. Мінус пацеркі, так? Мінус мае 120 пацерак. Мы дамалёўваем новыя кавалкі да мапы, ці трэба набываць для новых лакацый. Для новай лакацыі патрэбна набыць як бы асноўную мапу, але яна будзе не поўная. Вы потым дамалёўваеце на яе. Калі у вас няма новай мапы ўвогуле, то ні халеры вы не дамалёўваеце. Где там лётаючы? Блин, не здала. А? Отшапіцеся. Мне ж зараз, каб забраць свае рэчы, мне ж патрэбна ў небяспеку туды трапіць. Ну, не рэчы, а вось гэтыя свае душы. Не душы, панцеркі. Просто мне няма чаго губляць зараз. Зараз яшчэ раз пачне. Оп! Дона. Да, блин, вы бачили? Просто под гэтай зачапіла. Просто не пошастило, и оно может забить вас. Патерки вернулись. Ну все, треба вернуться назад. Я просто ожидаю набыть себе магнит. Есть, выбрались. Идем вниз. Дэша не хапаю. Ну, с дэшем было бы вогуле все просто. Давайте летим вниз. Где наш гандляр? Я возьму, может, с собой конкретно вось гэтую магнетитовую, нехай будзе. Все ж таки брошки гэтые, ну, лепей нехай она будзе, правильно? А мы можем забраться
Там, па сутнасці, цікава, я б прайшоў далей за гэтага жука, які перашкаджае нам зараз. Гэта не абавязковае месца, але цікава, што там ёсць. Плюс гэта новая нейкая лакацыя. Там як бы можна ўверх яшчэ забірацца, але я бы туды схадзіў. Брошку павесіць. Я не ўпэўнены. Ну так, мне ж мапа нічым не дапаможа зараз. Правильно? Якая мне розніца, калі я ўсё роўна не бачу ні халеры. Ось зараз брошку павесіць. Я, на жаль, навігатарскую як бы слот забіраю. Я не магу адначасова мець і компас, і магніт гэта. Яна сіняя, не жоўтая, але слот той же самы, як ты бачыш. Там зверху жоўтенькі такі слот, бачна. То бок я не магу ў іншае месца яе запихнуць. Яны толькі... я не магу зараз іх переключыць. Яны ў іншы слот. Не, яны ў адзін слот ідуць. То бок мне альбо компас, альбо збіраць пацеркі. З іншага боку, я зараз зноў жа, я іду ў тое месца, дзе няма ніякай мапы. Так што компас мне там не дапаможа ніяк. Блін. Не атрымалася. Можа кавязка зачапіцца за што-небудзь? Не, не реху. Летим назад. Во, зусім па-іншаму праляцеў. То ў папярэдні разы заўсёды зваліваўся там. У прынцыпе, мне неблага было бы іх і пабіць, ну, вось гэтых ворагаў. Калі я не згублю больш здароўя ад гэтага. Таму што лячэнне сабе мець ўсё ж такі там карысна. На жаль, не набяру. Блін, ну ладно. Пабеглі. Гэта шалёны. Трэба ў самым цэнтры трымацца. Таму што ён можа вось выпадкова праз край застрэліць па дыяганалі і зачапіць. Оп, пролезлі. О, паглядзіць месца. Старая каменная брама з простым ключом. Просты ключ прадаецца ў гандляра за 500 пацерак. Гэта вельмі шмат, мы пакуль столькі накапіць нам праблемна. Але я знайшоў уже куды ключ гэта карыстаць. О, тут стану якую можна разбіць. Кавалак маски. Ёсць. Я так разумею, з трыма я, як у першай частцы, магу сабе адчыніць тады вось, кавалак маскі. Кавалкі старажытнай маскі, якую носяць, каб абараніць сябе ад пагрозы. Скончыце маску, каб узмацніць сваю шкарлупу і абараніцца ад пашкоджанняў. Ну, па сутнасці, я адну здароўе тады атрымаю. Дадаткова, калі 3 збяру. І вось тут я не магу ўверх падняцца. І альтэрнатывы я не вельмі бачу, так? Там не будзе. То бок, літаральна гэта ключ для гэтага і патрэбны. Толькі проста 500 пацерак аддай. Не дай мне хадзі раза. Адзінае, што мне спадабалася ў Ліцыі 33 гэта Wii. Ну а як жа гэты самы увогуле увесь персонаж яго. Так. Дзякую вялікі, што шатал скінула Орегана. Дарэчы, завітвайце да Міхася. Ён у розных гульні на PlayStation гуляе. Звычайна набівае сабе поўнасцю плаціну. Выбираемся. Эскей Монока, ну блин, нашмарные ж персонажи. А кажется, одиное, что сподобалось. Ну, неправда ж.
А! Летим отсюда. Нахрен его, короче, полетели вниз. І почнемо. Ось зараз я заміню панцирки на, ну, з магнітопанцирок назад. Бо по сутності... Де, ну? Компас зараз буде корисний, буду нову територію оглядати. Там заблукать легко. У принципі, коли вельми добре орієнтуєтеся, то якби і компаси ніякі не потрібні. Якби нам таке ще 500 патерок собрати. Бо ключ ми вже відаємо, куди використати. Але я так розумію, що чим далі, тим більше ми патерок знайдемо. Блін, а що? А почекайте-ка, я не тут. О, зачепився. Ні, туди без дэша я не доберуся, так. Занадто високо. Клята слімак наверх, бо зараз буде саме неприємне. Ось гэта часть. Блін, я ще й не доскочив. Я пропоную його просто побити, скинуть і забити на його, тому що він бесить. Ось так. Нахрен він іде. Нехай там буде. Там мы проверили. Мне подается, мне вправо просто, правильно я ориентуюсь? О, пастка. Ух. Угу, там сверху на вот нечто есть. Пастка одноразовая была, так? Так, одноразовая. О, ты, скотч. Наверх я не заберусь. Зеленые снаряды можно отбивать. Не памятаю, не спробовал. Протильщик Фарлума. By Grace Awarded. Ты оборонены... Як это? Grace. Это... Милостью ты оборонены. Нитями ты полечены. За твою послугу бясконцую альбо бясконцы мы прапануем мы даруем табе нашу песню. Добра, і вось на песню намалявана. Пастки, пастки, пастки. Оп. Оп. Вот, не зачепила? О, я могу это разбивать. А, не, оно расте худше, чем я могу это разбить, правильно? Так. Я это не разобью. Ничего тут нема. — 500 патерок, де легко. Зараз усе навбиваємо себе. Ууу. Брама як у паляўнічага. Што гэта такое? Дачка далёкіх зямель. Мы тыя, хто засталіся, чакалі доўга. Звяжы нашу моц з тваёю. Атрымай будучыню нашага знікла, ну, як это, захопленага каралеўства. А ты бы дух паляўнічага, яна вяртае свае сілы? Альбо яна замяняе свае сілы на нешта іншае? Шоўкавая дзіда. Угу. Атакуйце, кідаючы іголку наперад. Шоўк будзе выкарыстаны. Ну, добра. Разумеў.
Будем петь эту песню брамом? Ну, наша ж любимая, мы любим такое. Так, гэта я не то я націснуў, і шоўк я сабе прадзяўбаў. Угу. Зараз мы наб'ем шоўк. Ага, дальнабойная атака. Цудоўна. Вось гэтых... Вось гэта ідэальная здольнасць, каб пазбавіцца ад таго прыдурка, які там настрэльвае з незручнай платформы. Мы можем зараз унізе прайсці, але давайте я пераправеру. Я нічога не пропусціў тут. Падаецца, не. Ну так, падаецца, я ўсё ўзяў. Так, гэта яно. Шлях направо і ўніз. Давайте ўніз сходим. Па-першае. О, тут еще проход. О, блин, это атака она наперед только. Что это зелененькое такое? Знову Мосбери. Я не упомню, на что они потребны. Мне уже две такие. Ладно, нехай будет. Пошел помощи Слимаку. Не-не-не, нехай он там будет. Задолбал бесить. Нехай там заставится. Не буду ему помстить. Лето Слимак. А мы, атрымліваецца, зверху тут выйдем. І гэта тое месца, да якога я, по-моему, доскочыць не мог. Правильно? Так, гэта тое, якое я зразумеў, што ніяк я не достану. Ну ладно, вяртаемся назад. Боссы, ось плюванча Слимак. Так, бесить. У меня звычайна такая штука. Босс як бы ладно, ты ад босса чакаеш, што будзе складаны. А вось ад простага нейкага ворага, які проста не дало месца. О, вітаначкі. Мышысты друід. Хто гэта? Это, интрудер. Як, блин. Караці, прыйшла тут такая. Жудасна. Перашкаджаць друіду, пакуль яны працуюць. Я не жадала вам перашкодзіць, друід. Гукі вашага смеха вашага прыцягнулі мяне, каб паглядзець. Паселішча пабудавана на старой структуры прадзільшчыкаў. Вы ведаеце пра іх? Ці яны ўсё яшчэ жывуць на гэтай зямлі? Якое паселішча? Якія прадзільшчыкі? Ты гаворыш аб лукце нейкай. Ты тут, вось тут. Так што... So why did you send you? Блин, я не разумею. Ты тут, вось тут. Так што чаму ты паслала сябе? Чаму ты чаму ты паслухаеш маё жаданне? Даеш жаданне? Ты. Выконваеш жаданне. Выканаўца жаданняў? Жаданне, так, маё жаданне. Мне патрэбны фрукты сусвета. Тры маленькія... Тры маленечкі. Янідзем. Мне яны патрэбныя. Так я жадаю. І каралевства не прыслала цябе маленькую, каб выканаць маё пажаданне? Расынкі, паабяцаць выканаць жаданне? Паабяцаем. Ты не ўзяў другую ягаду, прыйдзецца шукаць іншую. Так пачакай, якую другую ягаду? Я не ведаю пра якую ягаду, калі ласка, без спойлераў. Ну, по тыпу, я збіраю, я просто хаджу і хаджу. Паабяцалі тады.
Так. Звязание мацнее за грех. Принеси мне 3 Мосберис. Ось, у меня 2 есть, у меня 3 не хватает. Драгоценный фрукт. Виконай моє ожидання, і потім наша праця почнеться. Ну так, у мене є тільки 2. Угу. Ну это же опциональное задание, правильно? Так что тут нема чого клопотиться. І вони ж сховані у таких ось секретних проходиках, типу ось тут зайти і пойти сюди і знайти. Так, а коли я тут, что я по сутности могу робить? Мне подается, у меня проход управа есть, так? Так, у меня есть проход управа. Ось той бок. О, звоночки. Шмат звоночков. Вельми шмат звоночков. Кто тут такие? Ты босс? Ты босс. Почвара колоколу. Звоночку. Нет там. Ага. Это болючо. Блин. Рывок выметь. Оп, оу, блин. Зрозумів, зрозумів. Зараз колоколожки хотя будут. Званый паучуль. Блин, мимо. Что ты кричишь тут на меня? Не кричи на меня. Оу. Почалось. Званый паучуль. А. О, блин, это не поскольку в конце. Ау. Это было трохи несправедливо. О, перемога. Либо не. Либо новая фаза, не? Збег. Ух, які. На пошнем здоров'я, літерально. Ти ж мене не заб'єш, не? Занадто добре гуляю. Ну, треба горш гуляти. Ні, нічого, ну, гэты босс яшчэ, якби... Просто, ну, будуть же... Вау! Я думал, гэта просто такая як катсценка, а гэта цэлы ўзровень. Наш шоук. Дитя. Продільщиця. Мы отшиваем гэта. Дитя, павук.
Хадзем, дзіця. Паглядзім наше абуджэнне. Пагнули сэрца шоўка. Атрымалі сілу рэгенераваць шоўк у адной... зразумеў, то бок я атрымліваю сабе адну ячэйку, просто так. Вось бачыце, там просто так атрымаў сабе. Пасіўна. То бок я не магу зараз мець больш, чым за адну. У мяне заўсёды будзе адна. Оп. Зноў ты? Ну, крычыць ён на мяне. А ну не крычы. І зараз ты згодны нас вазіць? Ну, ты які добры хлопчык. Едем. Давайте поглядим. Анимация. Чи есть у меня отгук на гульню? О, напужали. Так, у меня есть отгук на гульню, и скажу як чалавек, які не той, каб такі вось фанат Hollow Knight. Мне падабаецца візуальны стыль і музыка, і, в прынцыпе, босы крутыя у Hollow Knight, пры гэтым я яго не прайшоў першы. Вось. Глобальна гэта, па сутнасці, трошкі палепшаны Hollow Knight, але глобальна не той, каб штосьці змяняецца. Яно адчуваецца як такое вялікае DLC да першай гульні. Ну, неяк не DLC, то бок не як другая частка, а як, ведаеце, пашырэнне гульні першай. Вельмі моцна. Яно потому і называецца Hollow Knight Silksong, мае сэнс. Вось. Нейкая пэўная праца над памылкамі зроблена, але агулам гэта, у прынцыпе, той же самы Hollow Knight, які адчуваецца як гульня трошкі лепей, але і Hollow Knight як бы вельмі неблагая гульня. То бок, атрымліваецца, мы не маем нейкага гіганцкага скока паміж Hollow Knight'ам і Silksong'ам, так? Але у той жа момант гэта просто файная гульня атрымліваецца. Вось прыкладна такі мой водгук. Ну, такое маё меркаванне, як чалавека, скажем так, не зусім прям у фандоме, скажем, калі гэта мае сэнс. За невялічкія грошыкі. Так, я скажу, вельмі моцны фактор для Silksong'a. Яна доступна у падпісцы, і яна каштуе вельмі мала. Вельмі мала, я думаю, яна бы каштавала бы значна больш. Памятаю, старога рагача ў першай частцы была вельмі сумная гісторыя. Я вось не памятаю яе, дарэчы. Я памятаю, што рагач ён такі па тыпу ледзь чуе... Hollow Knight, ён больш змрочны, чым Silksong. Silksong нейкая такая трошкі больш пазітыўная. Там трошкі больш жудасная, я скажу. Што па сюжэце ці чапляе? Я скажу, гэта як сюжэты Dark Souls'а, то бок табе распавядаецца сюжэт, як бы. Але ён па крыху. То бок ты кавалкамі яго атрымліваеш, ты не атрымліваеш сабе вось, ну, кацану ў пачатку атрымаў, ты ведаеш сваю мэту, мы ідзем нашу вось гераіню Хорнет, яе злавілі нейкія дзіўныя жукі і прывязлі ў сваё каралеўства. Яны, хутчэй за ўсё, як пакланяюцца дзесьці на... Ну, яны, хутчэй, з тых жукоў, якія тут жывуць на гары і пакланяюцца чамусьці. Рэлігійныя такія. Хорнет, галоўная гераіня, яна ідзе на гэтую гару, каб даведацца, чаму яны сюды яе правалаклі. Але яна такая, яна па-тыпу як даволі баявая, скажем так. Яна ідзе, па сутнасці, за помстай і каб разабрацца. Вось такая. Вось яе матывацыя, вось наша матывацыя, як бы, чаму мы лезем на гару, каб увогуле, у чым, як бы, сюжэт гульні. Гэта коротка. Але навокал вось міленькія персанажыкі, добра намаляванае ўсё. І успрымаецца, калі вам падабаецца візуальны стыль, калі падабаецца, як бы, ну, што бачыш, што тады гэта вось, ну, файная гульня тады атрымліваецца. Вось, пры гэтым, гэта метроідвайне, ўсё ж такі, гэта платформер, і трэба, ты, як бы, даглядаеш мапу, і на ёй дадаецца яшчэ, зараз я мапу адчыню на поўную. Вось гэта та мапа, якая у нас адчынена ўсяго, але яе будзе значна больш, таму што вось яна аддаляецца, і мы толькі невялічкі кавалак яе глядаем зараз. Цікава, ёсць ли якая гісторыя ў гэтай макрыцы? Тарагач быў апошні свайго віду. Ну, дакладна. Ну, вось гэта макрыца, яна ж не размаўляе. То бок, ну, яна просто агрэсіўная такая, яна нас напала, гэта, па сутнасці, жук званочкаў. І зараз, калі мы яе перамаглі, яна, ну, дазваляе на сабе ездзіць. Пачвара, жудасная пачвара. Напужалі інтраверта Пілігрыма.
Ідем, давайте выйдем з гэтага месца. І посядзім трошки на лаўцы. Вось. Глядзіце, стрым не планаваўся як паўнавартасны такі доўгі стрым, але я ўжо засядзеўся даўжэй, чым я нават думаў. Я жадаў проста і паглядзець як бы, і што ўвогуле адбываецца, і нейкае меркаванне можа стварыць. Меркаванне ў мяне ўжо ёсць. Гэта файная гульня. Закідвайце, калі ласка, на Hollow Knight. Калі жадаеце адразу Silksong, закідвайце на Silksong. Зараз у нас як асноўная гульня гэта Death Stranding другі, таму мы ўсё роўна будзем працягваць праходзіць Death Stranding другі, і там яшчэ шмат, я так разумею, то бок яшчэ нармальна так тыдняў нам наперадзе. Ось Death Stranding другога, як бы да Hollow Knight'аў я не ведаю, калі мы дабяромся. Пры гэтым я думаю яшчэ зрабіць невялічкую серыю стрымоў па Divinity Original Sin, калі мы як мінімум не раней, чым мы скончым Death Stranding другім. Таму калі вам цікава паглядзець Hollow Knight, цікава паглядзець Silksong, закідвайце на іх. Будем іх таксама праходзіць пры магчымасці. Вось. А я думаю, гэта раптоўна стрым. Вось, у меня яшчэ ёсць свае справы, так што мне, хапае яшчэ чаго рабіць, так што думаю, зараз на гэтым скончваць. Я не ўпэўнены, ці ёсць у нас хто. Ён сядзеў звязаны. Дарэчы, ён мог проста заблытацца там. Ось. Рэф любіць пакрокавыя гульні, напрыклад, Death Stranding. Вельмі трапная заўвага. Там вельмі шмат крокаў у гульні. Так, я бачу даволі шмат каго. Alan Wake другі, у Шаграэля, Малаток у Доці 2 глядзіць International, падрыхтоўку да яго. Ватафака удзельнічае ў івенце Helldivers, там выйшло дапаўненне. Вершнік у Індіана Джонсе зараз. Чамусьці Індіана Джонс і што, вы бачыце? Гэта вось якая апошняя выходзіла ад першага твара пра Індіана Джонса. Добра, я вось думаю, давайте, можа, я вас перадам. Да каго вас перадаць так там? Думаю, вас перадам да Шаграэля. Вось, там Alan Wake, як бы, плюс-мінус, альбо да Вершніка. Можа быць, да Вершніка. Як бы, цікава, да, таксама сюжэтная проста. Добра, давайте я вас перадам да Вершніка, будзеце Індіану Джонса глядзець. Мне падаецца, гэта самы пачатак, дарэчы, калі я не блытаю, але я не гуляў, таму я вам дакладна не скажу. Перадаю вас да яго. Вам добрага дня, добрых вам выходных. Мы побачымся з вами ў панядзелак на Death Stranding, як звычайна, у звычайны час. І будзем... Дарэчы, я забыў, адзінае, што я забыўся пакруціць рулетку на чацвер, таму ў панядзелак на Death Stranding мы будзем круціць рулетку. Вось, паглядзім, што мы будзем гуляць у чацвер.